Христос воскрес! Мае дарагія, каб гэтай таямніцы хрысціяне не мелі, то дарэмна было б збіранне людзей на могілках, дарэмная была б усялякая сустрэча і схіленне нашых галавы і праліванне слёзаў на магіле нашых блізкіх, таму што нічога не мела б сэнсу. Смерць не створана Богам. Смерць – гэта наступства граху. І сённяшні дзень, на жаль, мы прывыклі неяк да гэтага. На працягу стагоддзяў вось гэта больш атмасфера такая сумная, жалобная, як бы накатвае на сэрцы веруючых людзей, таму што мы, хочаш не хочаш, думаем пра смерць. Таму што мы з ёй сустракаемся кожны дзень, а зараз у часе пандэміі тым больш. Мы, святары, сустракаемся сапраўды кожны дзень са смерцю людскою. Але сёння не пра смерць хачу казаць. Пра тое, што нагадвае нам Слова Божае, пачынаючы ад кнігі прарока Даніэля. Многія з тых, хто спіць у пыле зямным, абудзяцца. Адны да вечнага жыцця, другія на вечную ганьбу. Яшчэ прарокі да раства Христовага прапаведвалі таямніцу воскрешэння. Это праўда, якую не можна сцерці са свядомасці чалавека, які створаны на вобраз Бога. Это правда, которой христиане жили, живут и будут жить от веку. Мы переживаем моменты расставания с близкими, яны адыходзяць ад нас, але яны не прамінаюць, яны не знікаюць. Уявіце сабе, вот зараз, як мы, сабраўшыся, з каля 100 нас людзей, тут можа трошка больш, будзе дзень у воскрешэння, калі прыйдзе Христос, каб судзіць свет, і ўсе паўстануць з магілы. Об этом так само у Писании сказано. Будзе гэты момент воскрешэння. Мы скептыкі, мы прывыкшы да матэрыяльнага свету, тым больш мы жылі 70 гадоў як мінімум. У свядомасці матэрыяльнай, камуністычнай, безбожнай, которой чалавек трактаваўся як высокаарганізаваная матэрыя, нічого больш. І гэта свядомасць настолькі глыбока сядзіць у людзях, да, што яны сапраўды, перажываючы момант пахавання сваіх блізкіх, стаяць перад магілаю у роспачы і кажуць: «Всё, конец». Это не конец. Это стоп. Это фініш, пілігрымаванне на зямлі. Але у чалавека не можа быць так, што ён быў створаны Богом і знік. Это што, гульня? Бог не гуляецца з чалавекам. Сказано, што чалавек створаны на образ Бога. І таму вельмі важна, каб мы перажывалі сённяшні дзень менавіта ў таямніцу воскресення. Вы пойдзеце на могілкі сваіх блізкіх. Будьце свядомымі таго, што вы з імі сустрэнецеся. Будьце свядомымі таго, што выбар наш жыццёвы ўжо тут на зямлі вырашае, да якой катэгорыі я буду належыць. Ці да тых, которые абудзяцца да вечнага жыцця, ці да тых, которые абудзяцца на вечную ганьбу. Бо рай і пекла існуюць. Христос пра гэта сам казаў. Плач і скрыгатанне зубоў – это там, дзе нема любові, это там, дзе нема Господа. Это рэальнасць. Духовны мір, браты і сёстры, ён рэальны больш, ніж матэрыяльны. Толькі што мы яго не бачым, але ён існуе. Святы Павел апостол у пасланні да рымлянаў таксама сёння прыпамінае: «Калі мы памерлі з Христом, то верым, што будзем жыць з ім». Вось это вельмі важны момант, каб памерці з Христом. Што значыць памерці з Христом? Памерці з вераю у таямніцу воскрешення. За гэту таямніцу мучанікі жыццё аддавалі. За гэтую таямніцу людзі
выракаліся матэрыяльных дабротаў, пасвячалі сваё жыццё выключна для духоўных каштоўнасцяў. Каралі, міністры, прэзідэнты, той, хто адкрываў веру ў Бога, веру ў Хрыста, выракаліся гэтага свету. Бо яны ведалі, што ёсць каштоўнае, як у прыпавесці евангельскай сказана. Это як скарб, укрыты ў зямлі, якого чалавек, знайшоўшы, прадае ўсё іншае, але гэтае здабывае. Таму мы, хрысціяне, мы не ходзім па могілках, таіце, галаву спусціўшы з роспачу, мы ходзім з малітвай на вуснах і з надзеяй у сэрцы, што я з гэтым чалавекам сустрэнуся. З маёй маці, з маім татам, з маёй бабуляй, дзядуляй, з продкам, з братам, сястрой, з маім сынам, з дачкой. Мы сустрэнемся. І вельмі важна, каб мы жылі гэтай таямніцы, не прабывалі ў некай роспачы. А сённяшняе Евангелие, яно нам яскрава нагадвае, што Христос мае ўладу ўваскрашаць. Уваскрашэнне Лазара – гэта гістарычны факт, гэта не легенда. Это гістарычны факт. Лазар пасля ўваскрашэння прабываў з Езусам, еў, піў, ён яшчэ жыў. Это гістарычны факт. Разумееце, чалавек это не жывотнае. І вельмі важна, мае дарагія, каб мы менавіта ў гэтым духу хрысціянскай веры, ў духу веры ў васкрашэння памерлых жылі на гэтай зямлі. Толькі тады жыццё набірае сэнсу. Разумееце, тады страху няма ў чалавека. Тады ён мае сэнс цярпення, которое он перажывае. Мы часамі стаім безрадныя, ведаеце, стаім безрадныя. Што ты можаш зрабіць, калі на тваіх вачах памірае чалавек? Што ты можаш зрабіць? А маці Тэрэса з Калькуты казала, трэба быць з ім. Трэба дазволіць яму адыходзіць з гэтага свету у прысутнасці любові, каб ён разумеў, што гэта адыход часовы, што яго чакае нябесны Отец, што ён не выкінуты вон, што ён Божае дзіця. І сёстры міласэрнасці, сёстры маткі Тэрэсы з Калькуты, яны з канавы падымалі людзей, абмывалі, ачышчалі, каб яны прынамсі ў людскіх варунках памерлі. На што яны гэта рабілі? Таму што яны жылі таямніцу ўваскрашэння, яны жылі Богам, яны жылі любоўю. Мае хорошыя, таму сённяшні дзень, калі мы молімся за нашых памерлых, за душы чысцовыя, яшчэ раз паўтару, будьце свядомыя, што яны не зніклі. Што мы маем эту ласку і магчымасць праз веру ў таямніцу ўваскрашэння Хрыста, Божага Сына, сустрэцца з імі. Поэтому мы молімся за душы чысцовыя. Мы ахвяруем адпусты. Мы складаем ахвяры. Мы вымальваем для іх Божую ласку і міласэрнасць, таму што яны тут не паспелі на зямлі, яны дапрацоўваюць гэта ў чысцілішчы. Гэта патрабуе Божая любоў, Божая міласэрнасць, бо нішто нечыстае ў Царства Божа не ўвойдзе. Няхай сённяшняя сустрэча з нашымі блізкімі памерлымі, тут, на гэтым святым месцы, умацуе нас у веры ў васкрашэння Хрыста. Яшчэ таксама нас, жывых, пабудзіць да таго, каб мы як найбольш зрабілі добра, як найбольш выказалі любові, заўважылі родных і блізкіх, жылі гэтай хрысціянскай любов'ю. Христос воскрес! І вся слава Божому Сину. Аминь.